Добрый дзень, мяне завуць Шалавінская Сафія. Я з'яўляюся навучэнкай установы адукацыі Краснапольская раённая дзяржаўная гімназія. Тэма майго даследавання выраб навагодняй цацкі з ваты як спосаб захавання народнай традыцыі ў Краснапольскім раёне. Кожнага чалавека цікавіць гісторыя тых мясцін, дзе ён пражывае. Ватовая цацка з'явілася ў Беларусі яшчэ ў 19 стагоддзі. Нягледзячы на векавую гісторыю, ватовая цацка застаецца запатрабаванай, актуальнай і ў сучасным свеце. Зараз я вам раскажу, як зрабіць ватовую цацку курачка. Падрыхтуйце матэрыялы: вата, клей, дрот, ножнічкі, акрылавыя фарбы, ніткі. Першым крокам у вырабу ватовай цацкі будзе з'яўляцца стварэнне эскіза. Гэта дазволіць вам візуалізаваць канцэпт і зразумець, як будзе выглядаць ваша курачка. Стварэнне каркаса з дроту – ключавы этап для надання вашай ватовай цаццы устойлівасці і формы. Для каркаса выкарыстоўвайце мяккі дрот для лёгкага маніпуліравання. Ствараем каркас. Загніце адрэзак дроту для стварэння формы цела. Загніце яго ў выглядзе авала або круга, у залежнасці ад вашага эскіза. Загніце дрот для галавы, утворыўшы авал. Потым загніце на ім форму клюва. Пасля зборкі каркаса цела абматайце яго ватай, каб утрымліваліся лапкі. Пераканайцеся, што каркас устойлівы і трымае форму. Каркас з дроту з'яўляецца асновай для структуры курачкі. Ён забяспечыць ёй неабходную стойкасць і дапаможа правільна размеркаваць вагу, каб нанасіць ватныя часткі. Цяпер час надаць нашаму каркасу аб'ём і форму. Выкарыстоўваўшы вату, гэта дапаможа зрабіць вашу ватовую цацку больш выразнай і прыгожай. Абматванне цела курачкі. Пачніце з ніжняй часткі каркаса. Нанасіце клей на невялікія ўчасткі каркаса і па чарзе бярыце часткі ваты. Абматвайце каркас ваты шчыльна і роўнымі слаямі, ствараючы аднолькавую таўшчыню. Пасля таго, як цела абмотана, перайдзіце да галавы. Нанасіце клей і абматвайце ватай, выкарыстоўваючы тыя ж прынцыпы. Таксама старанна зрабіце крыллі. Крыллі павінны мець форму, запланаваную ў вашым эскізе. Сачыце за тым, каб вата не была занадта густой, каб цацка выглядвала натуральна. Пасля таго, як усе часткі абмотаны ватай, пераканайцеся, што ўсё роўна і акуратна. Дайце клею высахнуць на некалькі гадзін або на працягу ночы, каб зафіксаваць форму. Калі ваша курачка высохла і цвёрдая, час надаць ёй жыццё і колер. Размалёўка – гэта той этап, дзе ваша ўява будзе гуляць галоўную ролю. Мы выкарыстоўваем разнакаляровыя фарбы. Яны яркія, хутка сохнуць, і вы можаце выбраць жоўты колер для цела, чорны для вачэй, чырвоны для грэбня і гэтак далей. Можна дадаць разнакаляровыя акцэнты або дэкор і малюнкі, каб зрабіць вашу цацку яшчэ больш унікальнай і цікавай. Дайце фарбе высахнуць на працягу некалькі гадзін. Унікальнасць і аўтэнтычнасць аўтарскіх ватовых цацак становяцца важнымі аспектамі, якія дазваляюць сучасным турыстам зазірнуць у багатую культуру і традыцыі Беларусі. Такія цацкі служаць не толькі як сувенір аб паездцы, але і як спосаб знаёмства з культурай і традыцыямі. Яны спрыяюць папулярызацыі Беларусі ў якасці турыстычнай краіны, якая мае багатую спадчыну.